Але гэта мы пабачым праз 90 хвілін. Жорсткія рух традыцыйныя паміж трэнерамі, арбітрамі, апошнім турам. Жадателей правіць правы ўдзел у вышэйшым дывізіоне, таму проста сёння нікому не будзе. Лідзе якраз гэтых самых 3 пунктаў не хапае гэтай тройкі. Калі сёння першы матч дня скончыцца так. Кульчыцкі ў штрафную. Там Канцыдайлаў нікім не прыкрыты. Перадача, удар, Грэм зацягне. Ёсць магчымасць перадачу аддаць на Канцыдайлава. Канцыдайлаў далей на Сямёнова, які ўзняўся. Сямёнов прабівае, Грэм за перад сабой. Дабіванне і... Ёсць скідка надалей. Кульчыцкі ў штрафную ўваходзіць, прастрэльвае. І на далёкай стойцы апынуўся ў нас Вячаслаў Папава. Казалі мы, што вось трэба яму да новага ўзроўню адаптавацца, трэба яму прывыкаць да патрабаванняў Слуцка. Ён не прывыкае, ён прыходзіць на далёкую стойку і замыкае гэтую перадачу. Вячаслаў Кульчыцкі на сваю карысць запісвае асіст. Ну а Слуцкая абарона дае. Слуцк, калі сёння пераможа з 42 пунктамі, будзе ўзначальваць для яго пазіцыя звычная. Ён усё ж такі па першым профілі апорны паўабаронца. Ну, у нас тым часам парушэнне зноў жа на Алексей Чарнадараве. Антон Лашук фіксуе. Падача, Вашкевіч! 1-1! Нікіта Робак быццам праспаў гэты эпізод. Не самы складаны удар для галкіпера, але Дмітрый Вашкевіч трапляе ў вароты і да трыбун бяжыць святкаваць. Дмітрый Вашкевіч напрыканцы першага тайма прыкладна за 30 у лангетцы пачаў забіваць, ну потым палец аднавіўся. Ну у нас тым часам Канцыдайлаў, Анкара Канцыдайлаў ратуецца Ліда. Спроба нумар 2, ну і тут уже парушэнне правілаў. Вопытнейшы абаронца. Мяч у гульню ўвесці. Колькі сезонаў Алексея Легчыліна за Нёман. Да Чарнадарова даходзіць. Падача, удар, 2-1! Гэта 2-1 для Ліды, гэта зноў Дмітрый Вашкевіч. І зноў разгубілася Слуцкая абарона. І дазволіла суперніку выйсці наперад. Дмітрый Вашкевіч 2-1 робіць лік. Ну і у Слуцка велізарная праблема ўзнікае не ў тым, каб